мы души свои отчиняем и вас, ксёндз арцыбіскуп, у наш касцёл запрашаем. Дзякуем Богу за ласки, дары, якія ён нам пакінуў, за сакрамент святарства праз Езуса, яго сына. Удзячныя за святарства мы кветкі вам прыносім і ласкаў Духа Святога у Бога для вас просім. Добре, дякую. Як тебе звати? Антон. Коли до нас ходиш? Запрошую. З відкритим щирим серцем, як ми сьогодні, шановна